За ножнички паехалі резаць. Вось прыкладна так будзе выглядаць раскроеная кашуля. Паўторым яшчэ раз, як называюцца часткі. Гэта полка, гэта рукавы, гэта палікі, гэта манжеты, гэта цвіклі, гэта каўнер. І вось ён класічны паліковы крой. Бачыце, тут ніводнай нема дугаабразнай лініі. Яны ўсе прамыя, то бок вельмі ашчадны крой, ні адна нітачка не прапала. Ну вось так будзе выглядаць раскрой нашай кашулі. Бачыце, нічога няма складанага. Полка, два рукава, две цвіклі, тут два палікі пад нізам каўнерык і вось два манжеціка. І кавалачак маленькі ў мяне застаўся, бо спачатку я купіла лён, а потым ужо раскройвала яго, не ведала, што будзе. Але вось на гэтую сарочку ў мяне пойдзе 1,70 м льну шырынёю ў 1,50 м. Таму можаце сабе столькі браць. Давайце ўжо краіць. Ну, вось гатовы раскрой нашай кашулечкі. І я ўпэўнена, што кожная з вас зможа зрабіць такое абсалютна самастойна. Гэта зусім не цяжка. А таму, хто мне параіў ручку, которой можна маляваць па тканіне і потым папрасаваць, яна знікне, асобае дзякуй.